У беларускім дзяржаўным універсітэце сочаць за студэнтамі, кантралююць сацыяльныя сеткі і праводзяць ідэалагічныя акцыі. А справаздачы дасылаюць у пракуратуру і старшыні Савету Рэспублікі Наталлі Качанавай. Пра гэткія абавязкі галоўнай альма-матэр краіны апавялі кіберпартызаны. Вітаю, шаноўнае спадарства, у эфіры «Аб'ектыў» Анастасія Русецкая і сёння ў выданні. Гаранты бяспекі для Киева. США разглядаюць магчымасць прыняць Украіну ў НАТО, калі Расія парушыць будучыя пагадненні. Мне здаецца, што гэтая прапанова яна будзе адхіленая, яна выглядае занадта складана і няпэўна для будучага. Крок да аднаўлення вайсковых сувязяў. Беларусь прапануе Польшчы правесці ўзаемныя інспекцыі памежных тэрыторыяў. Все треба было робить у свой час, потому что на сегодняшний день белорусскую армию на Заходе в военных колах воспринимают как протяг российской армии. Чыноўнікі запатрабавалі, Wildberries адказаў. Як маркетплейс абмяжоўвае продаж тавараў з краінаў, якія афіцыйны Менск лічыць неприязнымі? Я не думаю, что это какая-то серьезная игра против Wildberries, против Бакальчук, Ким. Сомневаюсь, слишком большие масштабы. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі сустрэўся ў Кіеве са спецпасланнікам США ў пытаннях бяспекі Кітам Келагам. Пра што канкрэтна размаўлялі палітыкі, пакуль невядома. Па выніках сустрэчы мусіла адбыцца прэс-канферэнцыя, аднак на просьбу амерыканскага боку яе адмянілі. Між тым, медыі публікуюць падрабязнасці магчымага пагаднення пра сканчэнне вайны ва ўкраіне і гарантыі бяспекі Кіеву. Ян Федарович. Американская компания NBC со спасылкою на свае крыніцы паведамляе пра магчымасць залучэння Белым домам у мірнае пагадненне з Расіяй пункту пра аўтаматычнае ўступленне Украіны ў НАТО. Опцыю могуць актываваць у выпадку парушэння Масквою дамоўленасцяў пра мір. Раней Дональд Трамп адмаўляў Украіне ў праве быць чальцом альянсу. Мовіць на сённяшні дзень Украіне ў праве на ўступленне ў НАТО тады, калі яны палічаць гэта неабходным, гэта фактычна адмовіць ім у суверэнітэце ці абмежаваць яго пэўным чынам. Таму мне здаецца, што гэтая прапанова яна будзе адхіленая, яна выглядае занадта складана і няпэўна для будучага, як яе можна будзе рэалізаваць тады, калі сапраўды такі напад, новая агрэсія Расіі супраць Украіны здарыцца зноў. А прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон напярэдадні склікаў другі саміт краінаў ЕЗ і НАТО ў пытаннях урэгулявання вайны і бяспекі Еўропы. Я толькі што меў чарговую доўгую размову з некалькімі калегамі з ЕЗ, а таксама Канады, Ісландыі і Нарвегіі. Пазіцыя Францыі і яе партнёраў выразная і адзіная. Мы стаім побач з Украінай і будзем несці ўсю адказнасць за запэўніванне міру і бяспекі ў Еўропе. Гэта фундаментальны інтарэс Францыі і я яго гарант. Між тым, выданне «Тэлеграф» паведаміла пра план гарантавання бяспекі ўкраіны, які Лондан і Парыж маюць прапанаваць Вашынгтону. Сярод пунктаў плану перабыванне меней як 30 тысячаў еўрапейскіх вайскоўцаў ва ўкраіне, тэхнічны маніторынг мяжы з дапамогаю спадарожнікаў, беспілотнікаў, авіяцыі, абарона неба ўкраіны і аднаўленне камерцыйных палётаў, падтрыманне з боку амерыканскіх самалётаў, якія базуюцца ў Румыніі і Польшчы, а таксама вайсковы кантынгент на ўсходніх межах НАТО, гатовы перадыслакавацца ва ўкраіну. Трэба вітаць такі крок Лондона і Парыжа, што яны ўрэшце сфармулявалі вельмі канкрэтныя крокі, якія трэба было б зрабіць, каб падтрымаць Украіну ў гэты складаны момант. Разам з тым, мне падаецца, што Трамп зараз разглядае урэгуляванне вайны, пошук пагаднення аб заканчэнні вайны менавіта праз прызму Масквы. Крэмль жа называе магчымае размеркаванне войскаў НАТО ва ўкраіне крокам да эскалацыі. Конечно же, размещение воинских контингентов стран, которые являются членами НАТО на территории Украины, не может для нас быть приемлемым. Зрэшты, што менавіта пастановіць Дональд Трамп, які цягам апошняга тыдня жорстка крытыкаваў кіраўніцтва Украіны, пытанне ўсё роўна адкрытае. Трамп не цікавіцца маральным бокам пытання. Гэта не дзіўна. Але я скажу, што ўкраіне варта шукаць еўрапейскіх лідараў, якія змогуць дапамагчы весці перамовы з Трампам. Такімі лідарамі акурат і паспрабуюць зрабіцца французскі прэзідэнт Эммануэль Макрон і брытанскі прэм'ер-міністр Кір Стармер. Ужо на наступным тыдні запланаваны іхны візіт у Вашынгтон. Ян Федарович, Белсат.
Прэзідэнт ЗША Дональд Трамп заявіў, што Украіна сарвала ўгоду, датычную перадаванню Злучаным Штатам правоў на здабычу рэдказямельных металаў на сваёй тэрыторыі. Паводле прэзідэнта ЗША, угода магла б кампенсаваць амерыканскія выдаткі на падтрыманне Кіева. Акрамя гэтага, прэзідэнт ЗША другі раз за сотні абвінаваціў украінскага лідара Владзіміра Зяленскага у нібыта няўдзячнасці, назваўшы яго, цытата, дыктатарам. Напярэдадні прэзідэнт Украіны тлумачыў, што адмовіўся падпісаць пагадненне, паводле якога ЗША атрымалі 50% ключавых мінеральных рэсурсаў Украіны, у тым ліку літый, уран і тытан. Зяленскі спаслаўся на тое, што гэты дакумент не прадугледжваў гарантыяў бяспекі для Украіны. У сваю чаргу заявы Трампа выклікалі рэзкую рэакцыю ўнутры рэспубліканскай партыі. Былы віцэ-прэзідэнт ЗША Майк Пенс нагадаў, што вайну супраць Украіны пачала Расія, а не наадварот. Палітык Джон Болтон абвінаваціў Трампа ў капітуляцыі перад Пуціним, а экс-кангрэсвумен Ліз Чейні назвала ягоную пазіцыю, цытата, здрадніцкаю. У Белым доме заяўляюць, што могуць прапанаваць Украіне спрошчаны варыянт пагаднення датычнага рэдказямельных металаў. Аднак, паводле звестак Reuters, Зяленскі не згодны ісці на саступкі. У Варшаве каля амерыканскай амбасады прайшла акцыя беларускай групы «Ультыматум», падчас якой актывісты перадалі зварот да прэзідэнта ЗША Дональда Трампа. У ім заклік, у тым ліку лаўрэатаў Нобелеўскай прэміі, спрыяць як мага хутчэйшаму вызваленню усіх палітычных вязняў Беларусі. Мы лічым, што зараз ёсць такія магчымасці ў прэзідэнта і тая актыўнасць, якую ён вядзе па вызваленню закладнікаў у розных краінах, і мы лічым, што сёння ёсць у Злучаных Штатаў усе магчымасці, каб гэта вырашыць вельмі хутка. Таму мы такой зварот плануем перадаць. Гэты зварот таксама ўжо перададзены ў электронным выглядзе. Я ведаю, што ў структурах Дзярждэпу і ў Белым доме гэты зварот атрымалі. І таксама я лічу, што яны, магчыма, дакладна яны робяць моніторинг медыа, і таксама яны бачылі гэты зварот. Але я лічу, што ўсё ж таки трэба шукаць розныя каналы для таго, каб гэтую пазіцыю бачылі. Супольнае з Расіяй стратэгічнае вучэнне «Захад-2025» адбудуцца ў сярэдзіне верасня. Пра гэта заявіў памочнік міністра абароны Беларусі Валерый Равенка. У той жа час вайсковае ведамства спрабуе пазбавіцца ад паралеляў з падзеямі трохгадовай даўніны. Тады, пасля вучэнняў з тэрыторыі нашай краіны, расейцы ўварваліся ва ўкраіну. Цяпер Равенка прапануе Польшчы ўзаемна праверыць 80-кіламетровую зону з абодвух бакоў мяжы. Падрабязней Андрэй Сульжыц. У супольных беларуска-расійскіх вучэннях «Захад-2025» у сярэдзіне верасня возьмуць удзел больш за 13 тысячаў чалавек. Манеўры маюць адбыцца празрыста. Міністэрства абароны плануе запрасіць назіральнікаў з дзяржаваў сябраў АБСЕ, аднак з некаторымі выключэннямі. Мы верныя выкананню венскага документу 2011 года. У той жа час я не магу на гэты момант сказаць пра запрашэнне шэрагу дзяржаваў, якія негатыўна ці своеасабліва ставяцца да выканання гэтага дакументу менавіта ў дачыненні нашай дзяржавы. Пры гэтым у ведамстве намагаюцца ўзнавіць вайсковыя сувязі з Польшчаю. Гэтак, паводле Валерыя Равенкі, Беларусь гатовая да ўзаемных інспекцыяў памежных тэрыторыяў на глыбіню 80 кіламетраў з абодвух бакоў мяжы. Аднак на Захадзе сумняюцца ў суб'ектнасці нашай краіны, думаюць у аб'яднаным пераходным кабінеце Беларусі. Все трэба было рабіць у свой час, тому што на сённяшні дзень беларускую армію на Захадзе в военных колах успрымаюць як працяг расійскай арміі. Таму то, што там Беларусь можа паказаць нейкую тэрыторыю і даць гарантыі. А тут пытанне, а хто ўспрыме гэту інфармацыю всур'ёз? Раней Менск і Масква падпісалі дамову, якая прадугледжвае размяшчэнне расійскіх вайсковых базаў у Беларусі на 10 гадоў без права датэрміновага скасавання. Паводле Владзіміра Зяленскага, такі крок можа прывесці да паглынання нашай краіны. Я не знаю, чи буде вторгнення. Я не ведаю, ці будзе ўварванне, але ў любым выпадку такім чынам ён уцягне Беларусь у вайну. Хоць, на маю думку, пасля таго, як яны атакавалі ўкраіну ракетамі, яны ўжо былі ў той вайне. Але іхнія людзі не, і іхняе войска не. Люди ні, і їх військо ні.
Вадим Кабанчук таксама не выключае паўтарэння падзеяў лютага 2022 года. Акрамя таго, паводле выведак заходніх краінаў, цягам некалькіх гадоў Расія будзе гатовая і да паўнамаштабнага ўварвання ў еўрапейскія краіны. Разом с показчиками наращивания войскового бюджета Российской Федерации то до 30, то до 40% от ВВП, показывая на то, что пакуль што вельмі рана казаць пра миролюбівыя крокі з боку Росіі і Беларусі, якія вайсковага сателіта. У лютым 2022 Расія выкарыстала вучэнні саюзная рашучасць для паўнамаштабнага ўварвання ва ўкраіну з тэрыторыі Беларусі. Андрей Сульжыц, Белсат. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю выявіла парушэнне амаль ва ўсіх крамах беларускай сеткі «Капеечка». Аднак прэтэнзіі ў чыноўнікаў з'явіліся не толькі да айчыннага бізнесу. У цэнтры іхнай увагі зноў апынуўся папулярны сярод беларусаў расійскі маркетплейс Wildberries. Ці сведчыць гэта, што чыноўнікі настроеныя супраць буйной расійскай кампаніі? Ірына Юр'ева. Wildberries адказаў на патрабаванне беларускіх чыноўнікаў прыбраць з продажу забароненыя тавары. У кампаніі запэўнілі, што рэгулярна папярэджваюць партнёраў, якая прадукцыя недапушчальная для маркетплейсу. Пры гэтым разлічваюць на добрасумленнасць прадаўцоў. Платформа регулярно мониторить онлайн-вітрыну на наяўнасць забароненых тавараў і ў выпадку выяўлення гэткіх блакуе карткі, каб не дапусціць да рэалізацыі. Спецыяльны алгарытм дазваляе праз апісанне і фотаздымкі выяўляць такія тавары і неадкладна хаваць іх з вітрыны. Напярэдадні Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю заявіла, што падчас маніторынгу выявіла на сайце Wildberries парфумерыю, касметыку ды іншыя тавары, зробленыя ў непрыязных афіцыйнаму Менску краінах. Да таго ж у марк звярнулі ўвагу на іншыя парушэнні, у тым ліку з вяртаннем аплаты пакупнікам. Я не думаю, что это какая-то серьезная игра против Wildberries, против Бакальчук, Ким. Сомневаюсь. Слишком большие масштабы, претензии, в общем-то, достаточно лайтовые. Никаких штрафов, ничего не было. Мы знаем, как это в Беларуси бывало, в том числе с зарубежными компаниями, которые сразу там получали чуть ли не годовую выручку штрафов. Вот здесь ничего такого нет. В общем-то, обычный рабочий порядок. Тым не менш, дзяржаўныя органы пільна сочаць за Wildberries'ам. Днямі пракуроры Гомельшчыны знайшлі на сайце гэтак званыя экстрэмісцкія матэрыялы. Пры гэтым кампанія працуе ў Беларусі ўжо больш за 10 гадоў. І сёння налічвае больш за 2000 пунктаў выдачы замоваў і мае 5 лагістычных цэнтраў. Яшчэ адзін будуюць у індустрыяльным парку «Вялікі камень». У праект інвеставалі больш за 390 мільёнаў беларускіх рублёў. Если кто-то модернизировался и продвинулся в будущее, а Wildberries работает именно так. Вот такие предприятия мы будем поддерживать. Такое абяцанне Лукашенко даў заснавальніцы Wildberries'у Тацяне Кім падчас нарады 17 лютага. Але ў чым жа ягоны інтарэс, каб кампанія заставалася на беларускім рынку? Здесь это реальный инструмент продажи белорусских товаров. Это реальный доступ на российский рынок с этими товарами. Потому что, да, вы можете мечтать о том, что вы сделаете торговые дома, мультибрендовые какие-то по России, но понятно, что есть множество других товаров, которые гораздо проще продавать через Wildberries, вот, не нести никаких рисков. Сярод беларусаў папулярнасць Wildberries'у расце. Паводле Тацяны Кім, летась продажы ў нашай краіне павялічыліся на 40%. А ці ёсць з кім канкураваць? Акрамя шэрагу онлайн-гіпермаркетаў, летась у Беларусі стварылі першы маркетплейс «Эмол» на базе інтэрнэт-крамы «Еўраопт». Сёлета такую пляцоўку абяцае запусціць Белпошта. Калі мы кажам пра інтарэсы менавіта спажыўцоў, інтарэсы пакупнікоў, то, канешне, трэба, каб был узровень канкурэнцыі паміж Wildberries, магчыма, Озонам, но трэба дапусціць на рынок і іншых гульцоў, такіх як Alibaba ці Amazon ці іншыя захадныя гульцы, каб яны канкуравалі паміж сабой, і толькі тады спажывец будзе ў выйгрышы. Аднак той жа Amazon, які лічыцца найбуйнейшым гульцом на заходнім рынку маркетплейсаў, так і не зайшоў у Беларусь нават да ўвядзення санкцыяў. А з 2022 года ён прыпыніў пастаўкі тавараў у нашу краіну. Ірына Юр'ева, Белсат.
Сілавікі правялі ператрусу былога сакратара гаркаму БРСМ Берасця Пятра Піцко. Ён паведаміў, што нічога забароненага не знайшлі. Піцко кажа, што прычынаю нечаканага візіту стаўся данос ад, цытата, пэўнай асобы, якая ўжо спрабавала яго дыскрэдытаваць праз прапагандысцкія каналы. Піцко вядомы як паплечнік прарасійскай даносчыцы Вольгі Бондаравай, шчыраваннямі якой рэпрэсіі закранулі дзясяткі беларусаў. У снежні яна дамаглася адмены выставы мастака Алеся Сушы ў музеі Янкі Купалы. Праз ейны данос была вымушаная з'ехаць пераможца конкурсу «Настаўнік года 2023» Таццяна Крапіневіч. У Нямецчыне ў нядзелю маюць адбыцца выбары ў Бундестаг. Эксперты і медыі называюць іх лёсавызначальнымі для ўсёй Еўропы. Правая партыя «Альтэрнатыва» для Нямецчыны з вялікай імавернасцю зойме другое месца. Сацыял-дэмакраты цяперашняга канцлера Шольца ды іхныя саюзнікі з кааліцыі «Зялёныя» паўтарыць поспех мінулых выбараў не здолеюць. Чаго чакаць беларусам ад зруха ў нямецкай палітыцы? Антон Бяздольны. Нямецкі канцлер Олаф Шольц верыць у сваю перамогу на парламенцкіх выбарах, якія пройдуць у Нямецчыне ўжо ў гэтую нядзелю. Пра гэта кіраўнік нямецкага ўраду заявіў на апошніх перадвыбарчых тэледэбатах з лідарам апазіцыі і сваім асноўным канкурэнтам Фрыдрыхам Мерцам. На думку Шольца, яго ўратуюць выбарнікі, якія пакуль не паставіліся за каго галасаваць. Цягам наступных дзён цуду не здарыцца. Вашае канцлерства скончыцца ў нядзелю. Паводле апытання, партыя Шольца будзе толькі трэцяя. Пераможа з вынікам каля 30%, імаверна, акурат хрысціянска-дэмакратычны звяз Нямецчыны, хрысціянска-сацыяльны звяз у Баварыі, што да 2021 года ўзначальвала Ангела Меркель. Цяперашні лідар Фрыдрых Мерц, знаны жорсткаю пазіцыяй у пытанні мігрантаў, можа стаць новым канцлерам. Меркель, ХДС, достаточно правую партию изначально сдвинула достаточно сильно посередине, а Мерц как раз-таки двигает ее правее. Украинских беженцев в Германии и белорусских политических иммигрантов, естественно, беженцев в Германии могут ждать достаточно неприятные сюрпризы. Хрысціянскім дэмакратам Мерца так ці інакш давядзецца фармаваць кааліцыю з сацыял-дэмакратамі Шольца. Шансы звязу 90 зялёных трапіць у новы ўрад эксперты ацэньваюць як мінімальныя. Пры гэтым зялёныя галоўныя прыхільнікі беларускага дэмакратычнага руху. Святлана Тихановская асабіста дзякавала партыі на з'ездзе ў 2023. Это партия, которая делает очень большой упор именно на тему прав человека. С одной стороны, это партия, которая в контексте российско-украинской войны занимает самую однозначную позицию. Более-менее с любым результатом этих выборов можно будет жить. Другой вопрос, как это все будет развиваться дальше, потому что правые тенденции они только усиливаются, в том числе и в Германии. Альтэрнатыва для Нямецчыны паводле прагнозаў набярэ больш за 20% і ўпэўнена зойме другое месца. Партыя адкрыта транслюе прарасійскія пазіцыі і заклікае аднавіць супрацу з Пуціным. Наконт Беларусі пазіцыя незразумелая. Аднак саксонскі дэпутат Йорг Дорнау, вядомы праз скандал з выкарыстаннем працазняволеных на сваёй беларускай ферме ў Лідскім раёне, быў дэпутатам якраз АФД. Партыі яны ж прагматычныя. Калі яны пабачаць для сябе, калі яны прыйдуць да ўлады і пабачаць, што супрацоўніцтва з Расіяй можа быць ім карысным, можа ўмацаваць іх пазіцыі, так яны, магчыма, і будуць супрацоўнічаць з Расіяй. Калі ж яны пабачаць, што не, вось тут гэта не атрымаецца і гэта не спадабаецца Злучаным Штатам, а добрыя стасункі са Злучанымі Штатамі для нас куды больш важныя, чым з Расіяй, дык, магчыма, яны і адвярнуцца ад Расіі. Нават заняўшы ў выніку парламенцкіх выбараў другое месца ў Бундестагу, АФД ўвайсці ва ўрад не здолее. Все асноўныя палітычныя сілы Нямецчыны ўжо заявілі, што ўступаць у кааліцыю з правымі не будуць. Антон Бяздольны, Белсат. Ілля Шкурын, адзін з самых паспяховых нападнікаў польскага экстракласу апошніх 2 сезонаў, падпісаў 3-гадовы кантракт з варшаўскай легіяй. За пераход беларускага нападніка клуб з польскай сталіцы выдаткаваў каля 1,5 мільёна еўраў. Гэта адзін з найгучнейшых трансфераў у футбольным чэмпіянаце Польшчы.
Польшча пятая краіна ў кар'еры Шкурына, акрамя Беларусі, дзе ён стаў найлепшым бамбардзірам у 20гадовым узросце у складзе менскага энергетыка БДУ. Ён выступаў за маскоўскі ЦСКА, кіеўскае Дынама ды ізраільскі Гапоэль з Петах-Тыквы. У ліпені 2023 года Шкурын далучыўся да клубу «Сталь» з польскага гораду Мелец, дзе ў першы сезон з 16 брамкамі зрабіўся галоўным бамбардзірам каманды. Футбаліст падтрымаў мірныя паслявыбарчыя пратэсты ў 2020 годзе і адмовіўся выступаць за зборную Беларусі, пакуль краінаю кіруе Лукашенка. Паводле выдання Мечыкі.пл у Легіі заробак нападніка складзе 27 тысяч еўраў на месяц. Яшчэ больш навінаў можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале, на які вы можаце перайсці праз QR-код на вашых экранах. Таксама чытайце інтэрнэт-старонку belsat.eu, калі для вас гэта бяспечна. Пра найцікавейшыя артыкулы маіх калегаў праз імгненне. Беларуская эканоміка сутыкнулася з небяспечным дэфіцытам працоўнай сілы. Звальняюцца спецыялісты, моладзь з'язджае, а рынку працы ўсё цяжэй. Але замест стварэння годных умоваў улады абіраюць іншую тактыку – жорсткі кантроль. Як даведаліся мае калегі са старонкі belsat.eu, на некаторых прадпрыемствах дзеля гэтага падпісваюць доўгатэрміновыя кантракты на 5 гадоў. Адмовіцца ад гэткай прапановы досыць складана. Працоўных запалохваюць дрэннымі характарыстыкамі, а то і палітычнымі наступствамі. Тым часам у рэспубліканскай базе вакансіяў колькасць абвестак няспынна расце. Толькі сёлета іх больш за 184 тысячы, а прафесійных кадраў усё менш. Асабліва крытычная сітуацыя ў прамысловасці, будаванні, сельскай гаспадарцы і медыцыне. Паводле эканамістаў, прымус не ўратуе рынку працы. Калі людзі не могуць выбіраць, яны проста з'язджаюць. А гэта толькі паскарае крызіс, у якім беларуская эканоміка можа захраснуць надоўга. У Беларусі ўсё часцей менавіта дзяржава робіцца галоўным выхавальнікам падлеткаў. Новыя правілы, уведзеныя Міністэрствам адукацыі, дазваляюць змяшчаць дзяцей у закрытыя спецыяльныя установы без судовага рашэння. Дастаткова заявы бацькоў. Мае калегі са старонкі belsat.eu пагутарылі з экспертамі і задаліся балючым пытаннем. Ці сапраўды гэтыя установы могуць выправіць падлетка? 4 такія спецшколы ўжо дзеюць у Беларусі, у Петрыкаве, Крывічах і 2 у Магілёве. Тут забароненыя мабільныя тэлефоны, камп'ютары, а асабістыя рэчы падлягаюць дагляду. Дзяцей могуць адправіць сюды нават на ініцыятыву бацькоў, калі тыя палічаць, што не спраўляюцца з выхаваннем. Ці не ператвараюцца спецшколы ў аналаг пенітэнцыярных установаў? Паводле псіхолага Натальі Скіпскай, каб папраўчая установа выканала сваю функцыю, патрэбныя спецыяльныя праграмы, у тым ліку па рэсацыялізацыі. І дзяржава тут павінна рабіць вельмі шмат захадаў. Сумнеўна, што ў Беларусі ўсё гэта цяпер робіцца. Псіхолагі папярэджваюць, изоляцыя, адрыў ад соцыуму і прымусовая сістэма перавыхавання могуць не толькі не дапамагчы, але і нанесці псіхалагічную траўму. Чаму дзяржава імкнецца кантраляваць сям'ю і што чакае дзяцей, якія праходзяць праз такія рэабілітацыйныя установы? Чытайце на нашым сайце belsat.eu. Нягледзячы на рознагалоссі, гістарычныя катаклізмы і розныя погляды на будучыню краіны, беларусы застаюцца адзіным народам. Такую выснову зрабілі незалежныя сацыёлагі Філіп Біканаў і Канстантин Несцяровіч, прэзентуючы вынікі свайго даследавання «Беларуская ідэнтычнасць» у 2024 годзе. Мае калегі са старонкі belsat.eu прааналізавалі адказы. Апытанне, у якім узялі удзел 800 жыхароў беларускіх гарадоў, паказала: беларуская ідэнтычнасць шматгранная, але ёсць тое, што яднае ўсіх: любоў да нацыянальнай кухні, павага да класікаў літаратуры, гонар за беларускія брэнды і агульная культура. Песняры — тое, што яднае пакаленні. Гэты гурт гучыць амаль ува ўсіх адказах рэспандэнтаў. У літаратуры такімі імёнамі сталіся Янка Купала і Якуб Колас. Што датычыць страваў, то адказ таксама прадказальны. Дранікі. Гэта больш як проста страва. Гэта сімвал нацыянальнай кухні. Падрабязнасці шукайце на нашым сайце belsat.eu.
У сацыяльнай сетцы Threads разгарнуўся флешмоб «Беларусы говорят». Наши суайчыннікі дзеляцца выразамі, напаўняючы стужку гумарам, цеплынёй і каларытам роднае мовы. Журналісты сайту belsat.eu сабралі самае цікавае з таго, што пішуць людзі. Змёрз як цуцык, а не замёрз як сабака. Няма дурных, а не я не збіраюся гэтага рабіць. Кожнае выказванне – гэта маленькая частачка народнай мудрасці. Адбягу валасы назад, да пайду свінням дам. Удзельнікі флешмобу знайшлі спосаб весела і трапна паказаць прыгажосць беларускай мовы. Не абышлося і без дыскусіяў. Адныя карыстальнікі адзначаюць, што ў іхных сем'ях беларуская мова была рэдкасцю, а іншыя сцвярджаюць, што размаўлялі на ёй усё жыццё. Флешмоб не толькі аб'яднаў беларусаў, але і паказаў свету унікальнасць нашай мовы. Падрабязнасці знойдзеце на нашай старонцы belsat.eu. Інфармацыйны вечар на Белсаце працягне праграма «Белсат Зум». Госць Алеся Залеўскага, кіраўнік НАУ Павел Латушка. А тэма – гатовасць Беларусі да супрацы з Польшчаю. Што стаіць за прапановаю Валерыя Равенкі ўзаемна праінспектаваць вайсковыя аб'екты? Глядзіце праз імгненне і гаспадарству. Дзякую за ўвагу і зычу добрага вечара.